Прывітанне. З вами канал Свабода Прэміум. Я Юрый Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй гутаркі. Гэта палітычны аналітык Александр Класкоўскі. Александр, прывітанне. Добрый день. І палітычны аглядальнік Радыё Свабода Дмітрый Гурневич. Дмітрый, добрый день. Прывітанне. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта дэмаршы Москвы і Варшавы адносна Беларусі, якія вось літаральна учора прагучалі. Ну, пачнем з Москвы. Владимир Путин учора праводзіў нараду у МЗС, ганіў там бэсціў Польшу, бэсціў Еўразвяз, але пры гэтым зрабіў даволі дзіўную заяву. Я вот працытую. Мы ведаем, што сітуацыя ў Беларусі хоць і супакоілася ўнутры краіны, але тым не менш праблемы ёсць, і мы выдатна разумеем гэта. І, вядома, заклікаем да дыялогу паміж уладай і апазіцыяй. Ну, пэўны час таму, амаль увесь час, і Лаўроў, і Пяскоў казалі, што ў Беларусі адбываецца інклюзіўны дыялог, вось збіраецца канстытуцыйная камісія, і там все сілы беларускага грамадства все абмяркоўваюць, а зараз раптам чамусьці Путин заклікаў да дыялогу з уладамі апозіцыі, значит, его ранее не было. Александр, как это патлумачыць? Что это такое дзіва? Ну, найперш, конечно, не варта думаць, что Владимир Путин раптам заклапаціўся лёсам беларускай дэмакратыі. Тут у мяне, я думаю, что и у моих суразмоўцаў ілюзій вялікіх няма. Мы ведаем, якія дэмакраты Лукашенко и Путин. При ўсіх цёрках паміж імі два рэжымы роднасныя. Мы гэта і летась у жніўні убачылі, калі Путин заявіў, што трымае свой рэзерв сілавікоў на мяжы з Беларусью. І гэта, дарэчы, быў адзін з чыннікаў, які тады на карысць Лукашэнкі схіліў шалю вагаў. Вось. І рытуальна, рытарычна увесь гэты год, болей уже за год, Москва по вялікім рахунку падтрымлівае Лукашэнку і нават вербальна падтрымлівае ў гэтым вось міграцыйным крызісе, хоць там шматслойная сітуацыя, магчыма, мы яшчэ будзем гэта асобна абмяркоўваць. Таму по вялікім рахунку рэжымы роднасныя. Зноў жа, пры ўсіх нюансах, пры ўсіх адрозненнях, у Москве там пабудова болей складаная, гульня на ўнутраным полі болей складаная. Але калі агаліць сутнасць, то і расійскія аўтарытарныя рэжымы, беларускі баяцца сапраўднай народнай актыўнасці, грамадзянскай актыўнасці. Яны не хочуць і унікаюць сапраўднага інклюзіўнага дыялогу. Для іх каляровая рэвалюцыя гэта адна з фобій, адна са страшылак, адзін з лаянкавых выразаў. Таму яшчэ раз падкрэслю, рэзюмую, у гэтым плане ніякіх ілюзіяў няма. Пытанне ў тым, бо Путин жа адрозна ад Лукашэнкі просто так рэплік ніякіх не кідае. Чаму ён гэта сказаў? Чаму ён такую рэмарку сабе дазволіў? Я думаю, что были два адресаты, тому что перед гэтым до Путина звонила Меркель, ему звонил Макрон, и Путин, напэўна, вырашыў, что уже надышоў той этап, калі ён можа здымаць вяршкі як медыятар вось гэтага міграцыйнага крызісу. Ну і шырэй жа гэты канфлікт Лукашэнкі з Европай, он же уже не першы месяц трывае. І таму, магчыма, вось адзін з сэнсаў гэтай рэплікі, ён паказвае сваім еўрапейскім суразмоўцам, што вось я праводжу пэўную выхаваўчую працу з гэтым беларускім enfant terrible, кажучы мовай Макрона. Вось. Гэта адзін момант. Але галоўны сэнс гэтага паслання, я думаю, у тым, што Путин дае Лукашэнку зразумець, што ягоныя вось закалыхванні Лукашэнкавы, а я думаю, што Лукашэнка вось падчас гэтых доўгіх гутарак, якія неаднойчы былі цягам гэтага года тэт-а-тэт з Пуціным, пераконваў, што, ведаеш, сітуацыя ж устаканілася ўжо, і на што той транзіт, потому что гэта уже нібытая аксіёма, тое, што летась ён паабяцаў Путину конституцыйныя змены і свой плавны... Што, дарэчы, не факт. Што не факт, але вельмі шмат сімптомаў і з боку Крамля, і з боку Лукашэнкі, што ўсё ж такі нейкія такого кшталту гутаркі былі. Ну, гэта зноў жа асобная тэма, не будзем у гэта паглыбляцца, але факт тое, што відавочна Крэмль апошнія тыдні увогуле, давайте згадаем, як сябе паводзіў
Путін. Ён у сярэдзіне кастрычніка спачатку на 2 саміты ў Мінск не прыляцеў, і потым нават гэтыя 28 праграм, з якімі насіліся так доўга, як курыца з яйкам, таксама іх падпісалі неяк, умоўна кажучы, па скайпе, як бы між іншым. Путін там ад святочнага стала недзе у Севастополі адышоў, пасля таго, як сустрэўся з тамтэйшым губернатарам, ён трошкі часу удзяліў і Лукашенку. Такім чынам яго, так бы мовіць, на адну роўніцу з севастопольскім губернатарам нібыта паставілі. То бок Путін гэтымі момантамі відавочна дэманстраваў такую сваю адчужанасць, прахалоду і незадаволенасць беларускім партнёрам. Відаць, Маскву не вельмі задавальняе тое, што вось цяпер робіцца вакол праекта беларускай канстытуцыі, гэтыя рытуальныя нейкія шаманскія танцы з бубнам. І, відаць, такім чынам Путін нагадвае Лукашенку, што я, маўляў, памятаю пра ўсе твае абяцанні, так што, калі ласка, давай варушыся і думай. Дмитрий, ну вот аргумент про тое, что як бы в пэўным сэнсе не Путину быць, як бы, что называется, настаўнікам дэмакратыі для Беларусі, у яго у самога там Навальны сядзіць гэтак же ў турме, як Бабарыка. Правда, у таго тэрмін менш, но все роўна. Вот вы сядзяць в турме, по России котится вал репрессий всяких. И за митинги, и этих иностранных агентов лепяць усім на лоб, кому заўгодна. Але ёсць такой гістарычны прэцэдэнт, ну, может, даўняя гісторыя, але в этом сэнсе рускія тренды дыпламатычныя, яны даволі доўгія. Ну, вот калі была імператрыца Екатерина, в России там все як бы было ціха і глуха. Але пры гэтым яна вельмі спрыяла, вельмі распальвала, кажам, Речи Посполитой, конфликты, забурэнне, як поляки кажуць, рокош. І в этом сэнсе ніякай сіметрыі не было. У нас, да, у нас будзе парадак, калі што каму не падабаецца, абыдземся як з Пугачёвым. А у вас, у наших суседзяў дарагіх, вот будзе вот так. І мы, так сказать, похлопаем у ладкі, калі у вас рокош. Так вот, заява Путина, это прапанова Лукашенко устроить рокош? Ці камусьці іншаму устроить рокош у Беларусі? Якраз таки после заявы Путина мне один сябра з Беларусі написал, чалавек блізкі да палітычных колак, то написал, что хіба што завтра пачнуцца затрыманні знову пазіцыі ў Беларусі, таму што як бы, ну, такія здарэнні Лукашенко, або такія заявы, хутчэй ён быў спрымаў як нейкі наезд з боку Путина, бо так это і прагучала. Вось адзін з аўтараў Рады Свабоды напісаў пра слова тролінг, і оно тут, на маю думку, якраз таки на месцы. Я асабліва не укладаў бы глыбокага сэнсу эту заяву Путина ў тым сэнсе, што Путін шмат чаго гаворыць і пра саму Расію, і пра саму, і пра Беларусь, але што з гэтага вот за год адбылося, скажем, з ягоных слоў, ну, мы не асабліва бачна. Мы просто бачым, як бы, той вал рэпрэсій, які Лукашенко арганізаваў, а ўсе заявы Путина пра нейкі дыялог, ён ж не першы раз уже пра гэта кажа. Яны нейкім чынам не рэалізуюцца. Ну, вы згадали про тое, што сам Навальны сядзіць у Расіі, апазіцыянер у турме, можна вспомніць, што ўвогуле Немцова і іншых расійскіх апазіцыянераў, якія на тым свеце ўжо. У гэтым плане, можа, Путін меў на ўвазе, або Лукашенко яму скажа такую апазіцыю, якую Путін мае ў дзяржаўнай думе, якая заўсёды падтрымлівае Пуціна, нават калі быццам бы называе сябе апазіцыяй. Я лічу, што і сёння вот гэты званок, іхная размова, якая недавно адбылася, вот для мяне гэта знак таго, што, напэўна, і Лукашенко ініцыяваў зноў, каб позвонить, бо это человек, як вот многие люди, которые его ведают, помслівы, такі дробна зласлівы на любую вось такую некую жарт або тролінг з іншага, ён будзе помсціць просто до бясконцасці. Магчыма, ён зараз званіў яму запытацца, даведацца, супакоіцца ці што. Таму што, ну, гэта мы, беларусы, звярнулі на это ўвагу. Вот я глядзеў нейкія замежныя сродкі масавай інфармацыі, то ўвогуле ўсім кажуць да лямпачкі, што Путін сказаў там пра дыялог з апазіцыяй, таму што, ну, сказаў, сёння сказаў нешта іншае, або ўвогуле не сказаў. Таму я не думаю, што гэта напоўнена нейкім зместам вялікім, это ягоныя выказванні. Просто згадайце, усе тыя валдайскія клубы, нейкія паседжанні, што там гаворыць, там, як нашыя касмічныя караблі, там, барадзяць простого большого тэатра, а што з гэтага выніку атрымліваецца? Нічога няма. Таму я... Усё тое часам і атрымліваецца. А вот я прапаную вам прааналізаваць рэакцыю беларускай апазіцыі, якую, як бы, Путін, называецца ускосна, запрасіў на размову з Лукашенко. Тихановская сказала:
все палітычныя вязні павінны быць вызваленыя, гвалт спынены, нашы умовы ранейшыя. Ну, а Павел Латушка сфармуляваў больш жорстка пазіцыю, што перамовы могуць быць толькі аб транзіце улады і правядзенні датэрміновых выбараў прэзідэнта у Беларусі без удзела Лукашенко. Вот на ваш погляд, наколькі правільнае было это, то есть вот наколькі гэтая такога кшталту заявы як бы адпаведныя, адэкватныя таму тролінгу, які Путін робіць. Бо ну, фактычна яны паўтараюць тыя умовы, якія былі вылучаныя яшчэ ў жніўні мінулага года. Ну, ў жніўні мінулага года, мякка кажучы, была сітуацыя крыху іншая. І зараз, магчыма, Лукашенко скажа Путіну, а, дарэчы, ён уже сёння з раніцы пазваніў, так што ён хутка адрэагаваў. Паведамляецца, што яны там пра мігранцкі крызіс размаўлялі, но, магчыма, і пра гэта таксама. І, магчыма, Лукашенко скажа ему: Владимир Владимирович, ну ты гляди, ну я, в принципе, готовый, ну это ж люди вот такие вот, ну они ж неадекватные абсолютно. Они потребуют от меня капитуляции. Ну, за кого они меня тримают? Вот, як бы, оппозиционные белорусские лидеры скористали правильно, адекватно гэты посыл Путина, ці не, Дмитрий, ваша оценка? Мне здаецца, Светлана Ціхановская адказала адэкватна абсалютна да гэтага. Ну так, мы згодны на перамовы, на сама іх ініцыявала. Вы памятаеце галасаванне на платформе «Голас», і там блізу 800 тысяч, здаецца, прагаласавала беларусаў, падтрымала таксама гэтыя перамовы. Ну, але нічога не змянілася ў Беларусі, умовы засталіся тыя самыя, таму, адпаведна, мы чакаем гэтага ўсяго. Калі Лукашенко згодзіцца, мы гатовыя размаўляць. Ну, гэта таксама трошачкі так папахвала трошкі тролінгам з яе боку, таму што раней бы уяўлялася, што напэўна сказаць: так, мы згодны, давайте куды вот поедем, давайте, можа, у Вене, у Аўстрыі, бо зараз там будзе 22 канферэнцыя некая па Беларусі. Гэта вельмі стрыманая рэакцыя, таму што яны цудоўна разумеюць, якія рэаліі, і што гэта не прапанова некая практычная па перамовах, а это просто некая палітычная заява, магчыма, пад сабой не мае ніякага грунту, і такі самы быў адказ. Латушка таксама абсалютна відавочна зразумеў это, таму што калі Ціхановская або Латушка спрабавалі нейкім чынам намацаць, скажем так, контакту ў Крамлі, каб размаўляць з кімсьці ў Крамлі, з ім ніхто не хацеў размаўляць. Спачатку Ціхановскую ўвогуле змясцілі ў базу вышуку ў Расіі, потым, правда, выдалілі. Таму не факт, што і Путін меў на ўвазе такую апозіцыю. Магчыма, меў ту апозіцыю Воскресенска, Гайдукевіча. Ну, з Воскресенскім і так перамовы ідуць вельмі інтэнсіўна, он вот там войсае па лясах. Это не перамовы, хутчэй, ён жа ж даўно ўжо з Лукашенкам сустракаўся. Магчыма, гэта намёк на нейкі, хутчэй, зноў жа той канстытуцыйны рэферэндум, што-такі адбудзецца праз 3,5 месяца, мы нічого не ведаем пра ту канстытуцыю, якая яна будзе, хаця ўжо меліся публікаваць нейкі варыянт канчатковы. І гэта не прапанова, як бы, некая рэальная, таму яны так і адрэагавалі на это. Александр, і ваша ацэнка? Вот так, зразумела, это хутчэй за ўсё гульня, это несур'ёзна, але тым не менш, вот з улікам таго, што это ўсё ж таки было сказана, наколькі дакладнай была рэакцыя апозіцыянераў Ціхановскай і Латушкі. Ці не далі яны вот этот вот аргумент, козырь Лукашенко у размове з Путіным, што, ну, вы ж бачыце, з кім я буду размаўляць, з гэтымі людзьмі? Ну, я думаю, сапраўды, я з Дмітрыем тут згодны. У пэўнай ступені гэта такая рытарычная, рытуальная была рэакцыя з боку апозіцыі, таму што і Крэмль жа не надта схільны кантактаваць з той самай Ціхановскай яе камандай, ці з Латушкам і яго нацыянальным антыкрызісным кіраваннем. Максімум, што мы ўбачылі, гэта Ціхановскую на «Эхо Москвы» запрасілі, да і тое Венедыктаў, галоўны рэдактар радыёстанцыі, казаў, што гэта не толькі так супала, а мы, маўляў, і раней не аднойчы запрашалі. Ну і потым «Эхо Москвы» гэта ўжо ўсё ж такі не Крэмль. Вось, таму тут відавочна, я думаю, і для Ціхановскай, і для Латушкі, і для іншых апозіцыянераў, што ніякага рэальнага запрашэння да дыялогу няма. Пра інклюзіўнасць, дарэчы, Лукашенко як гэта разумее? Згадаем, як летась у кастрычніку, здаецца, яму сказалі з Москвы інклюзіўны дыялог. Ну, і ён пайшоў у следчы изолятор КГБ і інклюзіўна, так бы мовіць, і з бабарыкам. Ну, там уже так, народ жартуе. Я вот бачыў у Фейсбуку, што, ну, відаць, ізноў изолятор КДБ поедзе. Там уже мало кого засталося. Ці на зону, ну,
поедет на зону до Бабарыки, что само будет досвід цікавый. Так, тому, калі вось без іроніі, на сённяшні дзень просто трэба глядзець на рэальную дыспазіцыю. І тут выснова такая, што, па-першае, Крэмль, ён не ўспрымае гэту беларускую апазіцыю беглых, як іх называе Лукашенко. Для Крамля гэта празаходнія сілы, нават Ціхановская, пры тым, што ў яе з боку там нацыянальна арыентаванай, скажем так, часткі апазіцыі ляцелі камяні і за Крым, там і за ухілістую нейкую пазіцыю ў дачыненні да Масквы і гэтак далей, але у вачах Крамля, я думаю, яна ўсё адно прадстаўніца ці агент нейкіх заходніх сіл, так бы мовіць, усе яны адным мірам мазаны з гледзяшча расійскае кіраўніцтва. Усё гэта, так бы мовіць, інструменты каляровай рэвалюцыі, інструменты гібриднай вайны ў руках Захаду. Вось такое дамінуе ўспрыманне, і тут ілюзіяў, я думаю, што у апанентаў Лукашэнкі няма. Ну і тым болей сам Лукашенко, я яшчэ раз падкрэслю, што, напэўна, ён у размовах з Пуціным на сёння кажа: глядзі, я ж зацэментаваў сітуацыю ў Беларусі, ўсё глуха, ніхто тут не рыпнецца, беглыя там таксама, што яны могуць зрабіць за мяжой. То бок ніякіх падстаў для таго, каб сядаць за стол перамоў з апазіцыі, няма. І, дарэчы, паказальна, што ў дачыненні вось да гэтай канферэнцыі ў Вене, якую піярыць тая ж апазіцыя, вось тут я бачу момант непаслядоўнасці. З аднаго боку, толькі там пасля выпуску палітвязняў, пасля таго і таго мы будзем перамаўляцца, а з іншага боку такая нотка, што нібыта вось вельмі б хацелі, каб хоць нехта прыехаў ад беларускіх уладаў. І прычым я звярнуў увагу, што да удзелу прадстаўнікоў афіцыйнага Менска ў Венскай канферэнцыі умоваў не выстаўляецца ввогуле ніякіх. Так, таму тут бачна пэўная супярэчнасць. І бачна так, калі ўжо казаць наўпрост, абмежаванасць сённяшніх сіл і рэсурсаў палітычных штабоў праціўнікаў Лукашэнкі. Таму вось яны могуць сабе дазволіць, канешне, такую прыгожую ультыматыўную рыторыку, але, скажам наўпрост, што не тая сітуацыя, не тыя суадносіны рэальных сіл на сёння, каб выкочваць нейкія ультыматумы. І Пуцін і Лукашенко могуць толькі з гэтых ультыматумаў пасмяяцца, бо яны пачуваюцца гаспадарамі становішча на сённяшні дзень. Ну, а зараз пра іншы ультыматум, іншыя дзяржавы, это Польша. Польша вчора заявила, што калі на мяжы будзе тварыцца тое, што там тварылася да апошняга часу, то яна проста спыніць камунікацыю па чыгунцы з Беларусю праз пункт пропуску Кузніцы. Ну, магчыма, это не адзіны пункт пропуску, але это значны пункт пропуску, і праз Кузніцы ідзе велізарны транзіт. Тым ліку і транзіт расійскі, кітайскі, кантэйнеры едуць в Европу. Тут вот яны як бы збіраюцца это все, что называется, перекрыть. Цікава адзначыць, что это крок ці пагроза, она вельмі карэспандуецца з пагрозай, которая прагучала ў ліпені з вуснаў самога Лукашэнкі. Калі он сказаў, что калі вы меня будете ціснуць, душыць санкцыямі, я перакрыю транзит, ці абмяжую транзит, вот даў загад у Россию и Китай. Тогда, дарэчы, з Москвы так прагучала мягко, что это будет иметь велізарнае наступство, можа иметь велізарнае наступство. Магчыма, з Китаю таксама китайские товарищи сказали, что трэба берагі ведаць. И, так сказать, эта идея неяк рассмакталася. Так вот, наконт польскага рашэння. Тут розныя думкі выказваюцца, что, напрыклад, аналітык Пётр Кузнецов сказал, что я думаю, что это узгоднена з еўразвязкай. А ці узгоднена? Польскае цяперашняе кіраўніцтва дэманструе, мне здаецца, велізарную самастойнасць і як бы, ну, в пэўным сэнсе такія вот як бы норавы, магчыма, як і іх апанент у дадзеным канфлікце. Дмитрий, як вы лічыце? Узгоднена, не узгоднена? Ну, мне падаецца, што факты сведчаць пра тое, што все-таки это не узгоднена, паколькі я вось літаральна 2 тыдні таму слухаў інтэрв'ю віцэ-міністра замежных справ Польшы Петра Ваўжыка ў польскай тэлевізіі, і там мінуты было пытанне такое, а чаму б, напрыклад, каб справучыць беларусаў не закрыць мяжу цалкам, так, спыніць, напрыклад, пра тавары, которые там з Китая, з Расіі, найбольш з Китая. Яны ж не толькі ў Польшу, будуць у еўрапейскі звяз, далей на захад. І ён адказаў, што Польша звярталася з такой прапановай у еўрапейскую камісію, але еўрапейская камісія адмовіла і сказала, што Польша не мае права ўводзіць аднабаковых санкцый у дачыненні да Беларусі, паколькі існуе агульная еўрапейская гандлёвая палітыка,
і павінны краіны падтрымаць такое рашэнне. У развяза не можа краіну весці такога роду санкцыі аднабаковыя, то есть як адна краіна. Можна весці, напрыклад, нейкі спіс непажаданых асобаў, і гэта рабіла там Літва, асобна Эстонія, напрыклад, па-за, скажем, агульнаеўрапейскім спісам. Але чагосьці такога наўрад ці можна. Канешне, ёсць такая магчымасць так зрабіць, напрыклад, сказаць, што зламаліся кампутары на пераходзе, або там, не ведаю, там, напрыклад, маланка ляснула, ці метэарыт упаў якраз на памежны пераход, таму мы не можам абслугоўваць. І такая італьянская забастоўка, так званая, яна здаралася не раз уже ў Польшчы. Такім чынам можна. Але нават пры гэтым, я сказаў... Ну, дарэчы, вот, ізноў жа ў межах той самай сіметрыі, літаральна пазаўчора, Беларусь, Лукашенко, сказал, что мы припыняем транзит нафты праз газопровод «Дружба». Зламаўся газопровод. Зламаўся. Прабачце. Так і павінна гэта і робіць. На пару дзён. Політычна. Можа, і тэрміналы там в Кузніцы можа зламацца. Можа зламацца, але нават калі зламаецца, то там не настолькі той транзіт пацерпіць, паколькі ён больш ідзе, конечно, перад Берасці, бо менавіта на ўзроўні Берасці з польскага боку ёсць такое мястэчка Малашевіч, і менавіта там знаходзіцца такі так слынны лагістычны цэнтр, якім карыстаецца Кітай, велізарныя там пастаўкі ідуць туды як бы тавара, і ён там пазней уже размяркоўваецца далей на захад. Чамусьці не сказалі про то, каб закрыць, напрыклад, пераход з Берасцем, бо гэта было б вельмі балюча. Они не сказали, что они адразу его закрыют. Они спочатку сказали про Кузніцу. А про Берасці они не сказали, что ніколі его не перекрыют, правда? Еўрапейскія партнёры, это зноў жа цытую таго міністра, віцэ-міністра польскага Ваўжыка, ён сказаў, што у Еўропе ёсць вельмі шмат лабістаў не Беларусі, але як бы гандлю з Кітаем і ўвогуле з іншымі краінамі, якія там далей на ўсход. І таму яны будуць рабіць усё магчымае па дыпламатычных каналах, па недыпламатычных каналах, каб Польшчы перашкодзіць. У всякім разе, тады ён казаў, я думаю, што ён выказваўся як віцэ-міністр, а не проста як польскі грамадзянін, што такія рэчы проста немагчымыя, пакуль гэта не будзе ўзгоднена на ўсім еўрапейскім звязе. І сумнеюся, што это будзе ўзгоднена, таму што мы нават зараз бачым, Нямецчына, Італія, паводле апошняй інфармацыі, нават не хочуць, каб Белавія было ў 5-м пакеце санкцый. Так а што ўжо казаць пра тое, калі гаворка ідзе пра мільярды даляраў, рэальныя для грамадзян еўразвяза, таму што ў гэтых краінах выбіраюць урады, партыі не па тым, як яны ставяцца да Беларусі, а па тым, як яны штосьці робяць для сваіх грамадзян. Александр, ну а вот ці не лічыце вы, што ў дадзеным выпадку мы маем справу з гульнёй у добрага і злога следчых? Вот ёсць злой польскі следчы, які кажа: блин, яшчэ Польска не згінела ад Чикаго да Тобольска, як вядомым вершы песні. Перакрыем ні на што не глядя, не будем глядзець ні на якой еўразвяз. А з другога боку Меркель тэлефануе Лукашенку і кажа: Гер Лукашенко, ну, вы бачыце, з кім мы маем справу. Я ж чек як бы спокойный, но у нас вот такие ёсти, каб их стрымаць. Давайте вы, давайте мы с вами как-то все ж таки знойдем какую-то огульную мову. Ну и плюс к тому, ведаете, в шахматах есть такой принцип: пагроза мацней за выкананне. Лукашенко ж не ведае, так перакрыюць яны і не перекрыюць. І не перекрыюць ли ці заўтра і Берасці. Это такая гульня, ці не такая гульня, ці поляки просто ни на что не зважаюць, а вот, як сказал президент Дуда, Польша суверенная краіна. Я думаю, что ніякай тут продуманной гульні, ніякай координации дзеянняў у гэтым выпадку, напрыклад, паміж Меркель и поляками няма. И гэта было бачна по такой импульсивной и покрыўджанай, я бы сказал, наўпрост реакции Варшавы на гэты звонок, ці дакладней два звонки Меркель. Потым ужо між собой відавочна, что Берлін и Варшава пачалі ўжо неяк залагоджваць вось гэты конфликт, які ўзнік экспромтам. И тому казаць, что гэта нейкая продуманная операция, что гульня ў добрага і злога там полициянтов, нет, это не выпадае. Что тычыцца па сутнасці, я думаю, что с боку Варшавы это зноў жа праява эмоцый, не толькі ж Лукашенко можа их проявлять. Это такая страшилка. И, дарэчы, у сэнсе пагрозы... Александр, так. Я хочу вас перепынить. Я просто хочу сказать, что у такого кшталту гульнях часам демонстрация эмоций, незалежно от того, есть они у тебя или нет, это вельмі рациональная политика, вельмі рациональная линия.
Так, я згодны, але разам з тым мы ж бачым, вось уже Дмітрий про гэта сказаў, што і палякі вельмі абмежаваныя насамрэч у такога кшталту дзеяннях, шмат усялякіх і нейкіх абавязкаў у межах Еўразвязу і гэтак далей. А самае галоўнае, дарэчы, Лукашенко ў гэтым плане можа быць болей адвязаным, так бы мовіць, бо ён, як яго называюць, дыктатар, ён де-факта ўсё вырашае ў краіне, ён толькі махнуў і ўсе бяруць пад казырок, шчоўкаюць каблукамі і будуць рабіць перакрыць вентыль, перакрыюць вентыль, але гэта толькі на першы погляд. Увогуле, вось гэтая тэза, што нібыта хвост матляе сабакам, і ў гэтым канфлікце Лукашенко маніпулюе Крамлём, гэта папулярна вельмі, асабліва ў расійскіх аглядальнікаў, яны ўсё бэсцяць Крэмль, што гэта мы так перад гэтым беларускім дыктатарам рассцілаемся і яму прыслужваем. Насамрэч не, гэта толькі ілюзія. Лукашенко так хацеў паказаць, што вось я б стрыкнуў пальцамі, тут расійскія стратэгічныя бомбавозы з'явіліся, ось мы з Владимиром Владимировичем, хто на нас. Ось яно прыгожа нібыта гучыць, але насамрэч, калі агаліць гэтую сітуацыю, то гэта Кремль спакойна, холадна, цынічна выкарыстаў гэтую сітуацыю, каб асвоіць беларускую паветраную прастору. Яны потым далі зразумець, што гэта не на выклік Лукашэнкі, як таксі яны прыехалі, што гэта планавыя палёты і надалей яны могуць быць рэгулярнымі. То бок гэта асваенне спачатку паветра, а потым і на зямлі. Яны заўтра скажуць, давайте поставим тут іскандеры, і пару брыгад наших, не табе дамоў у рукі, як Лукашенко хоча, а это нашыя брыгады, вось танны і сярдзіты адказ гэтым палякам, якімі ты палохаеш, што яны тут на леапардах будуць душыць гэтых мігрантаў і гэтак далей. То бок спаймаюць Лукашенку на слове. І глядзіце, як толькі зайшла гаворка пра інтарэсы Москвы, пра бабло, грубо кажучы, нафта, газ, то Путин тут же аккуратно поставил белорусского хаўрусника на место. Тут уже не трэба было Европе подказывать, что ты его там неяк суймі и так далей. Путин одразу дал зразумець, так само, дарэчы, у своим фірмовым стылі троллингу. Конечно, Александр Григорьевич может, але это прогучало так, что лепей ты, Александр Григорьевич, гэта не рабі. Так что, і што тычыцца гэтай нафты, дружбы, я схільны лічыць, гэта просто так супала. Насамрэч, там сапраўды нейкія так тэхнічныя моманты, і уже там з гэтым разабраліся, зноў ідзе нафта ў Еўропу. Таму мы бачым, што насамрэч, выкарыстоўваючы гэты крызіс, Москва вядзе сваю гульню, прасоўвае свае інтарэсы, як мінімум у двух кірунках. Гэта замацаванне вайсковай прысутнасці ў Беларусі і вырашэнне атрымання нейкіх дывідэндаў ад Еўропы за тое, што Путін гэта ўжо так бы мовіць, медыятар, пасярэднік, і затуманьваецца, неяк адыходзіць у цень ужо ягоная уласная ранейшая дзейнасць, што тычыцца Крыма, Донбаса і гэтак далей. Ну і плюс цень Китая, я доўга не буду казаць, але Китай – это такая вагавая катэгорыя, што і Москва, і Мінск, і Еўропа, і Амерыка мусяць з ім лічыцца. Дмитрий, і зараз я попрошу вас напрыканцы пракаментаваць заявы прэзідэнта Дуды і прэм'ера Маравецкага Польшы, якія, ну, як бы, вот, спрэчкі, якія вяліся там на ўзроўні парламенту, экспертаў, ну, вынеслі фактычна на вышэйшы ўзровень. Дуда звязаўся з прэзідэнтам Нямецчыны, Штайнмаерам, і сказаў, што дамовы, якія заключаны праз нашу галаву, нас абсалютна ні да чаго не абавязваюць. Ну, а Матэўш Маравецкі фактычна наўпрост асудзіў Меркель. Фактычна наўпрост сказаў, што яна зрабіла кепска. Вот на ваш погляд, вынік гэтага, вот, это раскол еўразвязу. Ці Польша саступяць, ці Меркель, ну, фактычна, як бы, адкаціць фактычна все вынікі, бо справа ў тым, што там цікавая такая сітуацыя была, што вот пасля размовы з Меркель стварылі на мяжы этот лагістычны цэнтр, частку мігрантаў туда перевезлі. Учора паляцеў самалёт у Багдад першы, а сёння не паляцеў. Магчыма, пасля ўчорашніх заяваў Нямецчыны, што ніякіх дамоваў няма. Так вот, все ж таки раскол ці саступкі Польши і фактычна прызнанне Меркель, што она не мела рацыю. Не, я тут абсолютно расколу ніякага не назіраю, тым больш тут трэба разумець яшчэ ўнутрыпольскі кантэкст, які звязаны з тым, што Нямецчына традыцыйна ў польскай палітыцы справа кансерватыўнага боку, якой ёсць партыя ПіС, права справядлівасць, урад, або прэзідэнт Дуда, які з гэтай партыі прыйшоў на пасаду прэзідэнта, гэта партыя ў сваёй рыторыцы
вельмі антынямецкая. Пры гэтым, што эканоміка завязаная польская на нямецчыну, але калі паліць польскае тэлебачанне, там такое ўражанне, што гэта якраз такі Германія праводзіць гібридную вайну супраць Польшчы разам. А з аднаго боку там беларусы, Лукашенко дакладней з Пуціным, а з іншага боку Меркель. Вельмі вялікая такая напружанасць палітычна-псіхалагічная, так бы я могу сказаць. А пры гэтым у Польшы неўзабаве адбудуцца ўжо праз наступным годзе парламенцкія выбары, і тут, конечно, трэба паказваць усім бакам у Польшы, актарам палітычнага поля, што яны змагаюцца за польскі нацыянальны інтарэс. Ужо, здаецца, ўжо все патлумачылі. Меркель двойчы пазваніла і Маравецкаму, і Штайнмаер Дудзе, і учора міністр унутраных спраў Германії сказаў, што мы ніякія дамоўленасці там нівогуле не робім, нічого такога няма. А яны ўсё роўна, што мы не прымем ніякіх дамоўленасцяў, такіх і нема, здавалася. Гэта просто такая тыповая для польскай палітыкі з гэтага правага боку кансерватыўнага рыторыка паказаць, што мы не дазволім там шабляй махаць, напрыклад, бараніць свой інтарэс. Канешне, з пункту гледжання палітычнага ён правільны, таму што палітыцы трэба балы набіраць з усіх бакоў, як толькі можаш. Паказваць зубы і сталь некаторых частак арганізму. Абсолютно, выкарыстоўваць любую сітуацыю, яны гэта робяць. Пры гэтым, як бы, ну, в самой Польшы я пачытаў сёння, напрыклад, нейкіх палітычных польскіх аглядальнікаў, экспертаў, там людзі перакананы, мне здаецца, што няма некай змовы супраць Польшчы. Пры гэтым званок Меркель быў кансультаваны з Еўрапейскай камісіяй, і я сачу за... Але не з Варшавай, гледзячы па ўсім. Так, а чаму трэба кожны званок званіць у Варшаву, калі Меркель званіла... Ну, это тычылася крызісу на мяжы з Польшай. Так, але... давайте без шырымі. 10 тысяч мігрантаў прайшлі праз Польшчу у Германію за апошнія месяцы. Яны не засталіся ў Польшчы, таму, як бы, ну, бенефіцыярам, так, як бы, гэтых імігрантаў з'яўляецца Германія ў Бухосе. Яна іх, як бы, прымае, мусіць заплочваць, а ў Польшы ніхто не застаецца. Дмитрий, ну вы патлумачылі, як бы, вот, польскі расклад, чаму яны паводзяць себя так. Але нейкія інтарэсы, магчыма, всяго еўразвязу, магчыма, той же Нямецчыны, свае нацыянальныя інтарэсы. Так я просто хочу вас спытаць, на ваш погляд, еўразвяз як бы адступае, ідзе насустрач Польшы, ці не? Тут складанае пытанне ў тым сэнсе, што Польша ў прынцыпе ў вялікім канфлікце з Брусселем, я маю на ўвазе, як бы, ну, з цэнтрам еўразвязу. Гэта і канфлікт за судовай рэформы, з вяршэнства закону. Там і паралельна два канфлікты. Адзін канфлікт это на беларуска-польскай мяжы з Лукашэнкам і Пуцінам, а другім это тое, што Бруссель як быццам бы забірае ў Польшы яе суверэннасць, так, і яна змагаецца. Вот учора прыязджаў еўракамісар, там яны зноў там спрачаюцца, ці ён меў права Польшы гаварыць пра тое, што Польша мае выконваць еўрапейскія законы, бо ў Польшы польскія законы вышэй за еўрапейскія, якія яны прынялі ў законе. Тут вялікі канфлікт, і Польша, на жаль, апынулася ў гэтай сітуацыі. Ну, насамрэч, як бы усе падтрымліваюць еўрапейскія партнёры яе, але напружаны вельмі адносіны з Брусселем па іншай зусім лініі, па тым, што яна хоча, як бы, пазбавіць, на думку Еўрапейскага Саюзу, як бы, апазіцыі голасу, змяніць цалкам законы пад сябе, каб як Эрдагану Турцыі проста бясконца кіраваць этой краінай, як быццам бы легальна, або як Орбан у Угоршыне. Ну, але ў любым выпадку, все ж такі, Еўропа гуляе па правілах, яна себе не будзе паводзіць так, як Лукашенко ці Пуцін. І нават пры ўсіх напружаннях, конечно, яны будуць дапамагаць Польшы і вырашаць і гэтыя канфлікты, і ўсе іншыя, таму што яны таксама разумеюць, што Польша это велізарная краіна, 40 мільёнаў, і яна для Еўропы вельмі важная, бо это таксама крыніца рабочых рук. Але гэты канфлікты Польшы, Варшавы дакладней з Брусселем, ён жа ж некалькі гадоў трывае ўжо. І там усе да гэтага прызвычаіліся, і ў прынцыпе польскі ўрад выкарыстоўвае гэты канфлікт у сваіх палітычных мэтах, бо зноў жа паказвае, што ён бароніць сябе. Таксама чаму яны не хочуць прымаць, напрыклад, Фронтекс або нейкіх еўрапейскую дапамогу на мяжу. Каб даказаць, як лічаць польскія самі аглядальнікі, што мы самі здольныя, мы палякі мацней за ўсіх, нам это еўрапейскі саюз увогуле не патрэбны. У Польшы увогуле ідзе дыскусія, ці эта партыя хоча вывесці, як Великабрытанія зрабіць Брексит, яна называецца Поль-Эксит. Таму тут столькі падводных камянёў унутры польскай сітуацыі. Таксама пагроза мацней за выкананне. Менавіта так і ёсць. І пры гэтым польская апазіцыя таксама гэты канфлікт выкарыстоўвае ў сваіх мэтах. Яны выкарыстоўваюць это, каб бамбіць, скажем так, урад,
калі, напрыклад, у Літве ўсе там палітычныя партыі, усе палітычныя сілы больш-менш аднолькава выступаюць з адной пазіцыі, у Польшы там абсалютны разлад, і некаторыя кажуць, што гэта якраз такі, як вы згадалі на пачатку, што гэта Расія калісь Кацярына уносіла разлад, так і цяпер Расія узносіць разлад у польскую палітыку праз нейкіх агентаў. Польша таксама это памятаюць. Ну, конечно, там такія, дарэчы, это вось все это або сярэднявечныя, або пазнейшыя нейкія процедуры або гістарычныя факты, яны вельмі жывыя. Там у Польше это вельмі папулярна гаварыць словамі, цытатамі Пілсудскага, Дмоўскага, раней там узгадваць караля Панятоўскага, якога Кацярына выкарыстоўвала. По-рознаму, дарэчы. Вось неяк так бы мовіць. Ясно, добра, дзякуй вялікі, Дмітрый, дзякуй вялікі, Александр, а нашим гледачам я нагадаю, што за тым, як будуць разгортвацца гэтыя няпростыя стасункі, яны могуць сачыць на YouTube-канале Свабода Прэміум і ў тэлеграме Свабоды. Всяго найлепшага. Да пабачэння. Да пабачэння.